In 2077, the storm of World War had come again. In 2 brief hours, most of the planet was reduced to cinders. And from the ashes of nuclear devastation, a new civilization would struggle to arise. Война. Война ніколі не змяняецца. Выбачайце, не мог не пачаць ролик пра Fallout і не сказаць гэту фразу. Як вы ўжо, магчыма, зразумелі, мы распачынаем серыю відэа, у якіх распавядзем пра серыю Fallout. Пачнем з атмасферных і культавых першых частак, пройдземся па ўсіх важных ітэрацыях серыі, а скончым... рана яшчэ казаць пра канец, усяму свой час. Невялічкі дысклеймер. Гэта не грунтоўны аналіз, а хутчэй агляд серыі. Я хоць і фанат, але не ведаю ўсіх дэталяў і асаблівасцяў. Я не хачу, каб гэтыя гісторыі ператварыліся на пераказ старонкі на вікі. І яшчэ, я магу памыляцца і быць неправым. Я таксама чалавек, і гэта нармальна. Таму, калі вы знайшлі нейкую памылку, калі ласка, напішыце пра гэта ў каментарыі, але не трэба ніякіх абраз і нападак. Мы ўсё ж такі з вамі людзі. Дык вось, за мікрафонам наглядальнік сховішча Антон Лабецкі. Вы глядзіце «Шляхціцызавальню», а гэта першы выпуск гісторыі серыі Fallout. Гісторыя легендарнай серыі пачыналася насамрэч вельмі проста. Кампанія Interplay хоча зрабіць гульню па нейкай настольнай RPG. Праграміст Тім Кейн прапаноўвае сістэму GURPS, сядае за працу над новым движком і павольна набірае людзей у сваю каманду, а праз нейкі час стае прадусерам гульні. Праект быў далёка не ў прыярытэце ў студыі выдаўцы Interplay, але для Тіма гэта было толькі на карысць. Ніякіх менеджераў, агентаў па маркетынгу, толькі чыстая творчасць. Увагу на праект звярнулі толькі тады, калі прэзідэнт Interplay Брайан Фарга взяў ранні білд гульні дадому паграць, і яна яму спадабалася. Ён жа, дарэчы, і прыдумаў назву Fallout. Да гэтага гульня называлася «Сховішча 13», што было даволі дзіўнай назвай, асабліва калі думаць пра сіквел. Ён будзе называцца «Сховішча 14», «Сховішча 13 з паловай», «Сховішча 13-2», незразумела. Калі казаць пра арыентыры для гульні, то прасцей сказаць, што імі не з'яўляецца. Адсылак на поп-культуру, на невядомыя творы і проста лакальных жартаў так шмат, што пералік займе вельмі шмат часу. Але глобальна гульня была інспіраваная аповесцю «Хлопец і яго сабака», «Мэд Максам», «Ікскомам» і, галоўнае, была духоўным нашчадкам «Wasteland», на той момант ужо культавай RPG. Каманда нават спрабавала здабыць ліцэнзію, але дамовіцца не атрымалася. Таксама гульня была амаль што 2 разы адменена. Адзін раз з-за магчымай канкурэнцыі з іншымі гульнямі кампаніі. Але Тім Кейн упэўніў кіраўніцтва ў тым, што праблем не ўзнікне. Другая праблема была больш сур'ёзнай. Як я ўжо казаў, першапачаткова Fallout павінен быў выкарыстоўваць сістэму GURPS. Але калі стваральніку GURPS паказалі гульню, ён быў шакаваны ўзроўнем гвалту, які паказваецца ў гульне, і адазваў ліцэнзію. Літаральна за тыдзень каманда перарабіла гульню і з'явілася сістэма Special. Але пра гэта трошкі пазней. Па ітозе гульня выйшла, сабрала выдатныя водгукі ад крытыкаў і журналістаў, але прадалася не вельмі добра. Магчыма, якраз з-за таго, што ёй не прыдзялялі дастатковай увагі. Але жахлівымі лічбы не былі, таму амаль што адразу Interplay запусцілі сіквел. Але пра гэты сіквел неяк у іншы раз. Вы, мабыць, бачылі карцінкі «Ось так людзі ў 19 стагоддзі уяўлялі будучыню». Дык вось гэта цудоўны прыклад таго, што называецца рэтра-футурызм.
будучыня праз прызму мінулага. І гэта не візуальны стыль Fallout'а. Цікавы твіст, так? Насамрэч, Fallout — гэта пост-будучыня праз прызму мінулага. Зараз паясню. У свеце Fallout гісторыя свету прыкладна да Другой светавой вайны складвалася прыкладна як наша. Але чалавецтва так і не перажыла транзістарную рэвалюцыю, і ўся электроніка засталася прыкладна на ўзроўні 50-х гадоў з камп'ютарамі на ўсю комнату, лямпамі і ядзернай зброяй. Апошняе і прывяло да гібелі чалавецтва. Дык вось, пасля апакаліпсіса чалавецтва пачало адбудоўваць свет наноў, на руінах мінулага. Іменна на руінах. Людзі, якія перажылі апакаліпсіс, дасталі з-пад завалаў старыя тэхналогіі, атрыбуты быту і пачалі адбудоўваць цывілізацыю наноў, выкарыстоўваючы прадукты старога свету. Не так, як даваеннае людства. Ну вось, паглядзіце хаця б на застаўку першай часткі. Мы бачым старое тэлебачанне, рэкламу, навіны, а потым камера ад'язджае і руіны. Разбураныя будынкі, тэлевізор заціхае, і мы чуем толькі свіст постядзернага ветру. Але пытанне атмасферы і сеттінга мы больш падрабязна закранем у будучых інсталяцыях серыі, калі будзе з чым параўноўваць. Вы ведаеце, што такое ДНД? Некалькі гікаў збіраюцца за сталом, кідаюць кубікі і кажуць нейкія дрэнныя словы. Дык вось механічна Fallout нешта блізкае да гэтага, ажно да трэцяй часткі, але пра гэта трошкі потым. Давайте разгледзім працэс стварэння персанажа. Пры ўваходзе ў гульню вас сустракае вось такое меню. Не пужайцеся, гульне больш за 25 год, калі ласка, будьце паважлівыя. Для пачатку у персанажа ёсць атрыбуты спешл ці судхіджу. Сіла, успрыманне, трываласць, харызма, інтэлект, жвавасць і удача. Гэта асноўныя характарыстыкі персанажа. Яны паказваюць, наколькі ваш герой сільны ці слабы ў асноўных аспектах. Гэтыя характарыстыкі могуць прыймаць значэнне ад 1 да 10, дзе 1 – гэта нешта тыпу інваліднасці, а 10 – алімпійскага чэмпіёна. Напрыклад, сільны персанаж можа драцца кулакамі нібы ванпанчмен, а удачлівы выйграе руку ў покер, граючы пры гэтым у рулетку. Ну, ладно, тут я, мабыць, трохі утрырую. Кожны персанаж мае абмежаваную колькасць поінтаў, каб укласціся ў гэтыя атрыбуты. Таму зрабіць з пратаганіста Мэры Сью, якая і тэрмінал узламае, і бомбу разброіць, і ад пулі ўвярнецца, немагчыма. У кожнага білда будуць свае недахопы, час ад часу крытычныя. Так, напрыклад, калі выставіць інтэлект у адзінку, ваш герой літаральна не зможа звязаць і 2 словаў, а ўсе NPC навокал будуць размаўляць з вамі ці то як з дзіцяці, ці то як з пацыентам клінікі для людзей з затрымкай у развіцці. І вы ведаеце што? Гульня такім чынам праходзіцца. Так, пра важныя кускі лора вы не дазнаецеся, затое гэта даволі весела. І, дарэчы, гэтыя атрыбуты спешл перманентныя. Нават з выкарыстаннем медыкаментаў сільна іх падняць не атрымаецца. Таму раскачацца ў тэрмінатара, які будзе і разумны, і сільны, і хуткі, і жывушы, не выйдзе. Галоўныя атрыбуты персанажа ўплываюць яшчэ і на яго скілы. Скілы ўплываюць на ўзаемадзеянне персанажа са светам, ускосна ці дырэктна. Высокі паказнік навыка энергетычная зброя дазволіць больш эфектыўна карыстацца лазернымі пісталетамі і вінтоўкамі. А, напрыклад, з нізкім навыкам бартера у крамах будуць падвышаныя кошты. Скілы якраз можна і трэба пракачваць. Але, як і ў выпадку з асноўнымі характарыстыкамі, вы не зможаце стварыць персанажа, які здольны зрабіць абсалютна ўсё. Таксама можна прышпіліць некалькі скілоў. Яны будуць трохі падвышаныя і качацца ў 2 разы хутчэй.
І апошні элемент стварэння персанажа — асаблівасці. Іх можна абраць да 2 штук, а можна не браць увогуле. Іх, асаблівасць у іх шэрасці. У тым плане, што яны не даюць адназначных пераваг. Напрыклад, асаблівасць залежны дапамагае хутчэй перамагчы залежнасць ад прэпаратаў, але з ёю стаць залежным у 2 разы лягчэй. Некаторыя з гэтых асаблівасцяў могуць вельмі сильна дапамагчы пры правільным білдзе. Калі размаўляць агульна, то такая сістэма дазваляе стварыць персанажа іменна пад сябе, пад канкрэтны тып гульні. Такім чынам, якога героя вы б не стварылі, пад канец гульні вы ўсё яшчэ будзеце адчуваць чэлендж. Адзіны аб'ектыўны недахоп — гэта гэта поле. Тут вы павінны ўказаць імя. І, мабыць, канечне, я слепы, але кожны раз, калі я пачынаў граць у Fallout, майго персанажа клікалі None. Таму што я забываўся яго пераклікаць. Уявім, што вы стварылі персанажа. Што ж далей? Сюжэт завязваецца, калі ў вашым сховішчы ламаецца вадзяны чып, і наглядальнік пасылае пратаганіста здабыць новы. Інакш сховішча 13 проста знікне праз адсутнасць вады. You're here. Good. We've got a problem. A big one. The controller chip for our water purification system has given up the ghost. Can't make another one, and the process is too complicated for a workaround system. Simply put, we're running out of drinking water. No water, no vault. This is crucial to our survival. And frankly, I think you're the only hope we have. Першае, што мы бачым, пячору з пасукамі і гэты цудоўны, прыгожы інтэрфейс. Давайте хуценька прабяжымся. Вось гэта вакенца з'яўляецца імправізаваным ГМ, можа апісаць мясцовасць і вельмі часта кампенсуе застарэлую графіку. Яшчэ там высвятляецца інфармацыя пра баі, у каго ты патрапіў, куды, як сильна і так далей. Ось тут твая зброя і прадметы. Можна пераключыць на другую руку. Тут жа можна і ўвайсці ў інвентар, нязручны і крывы. Тут актыўныя скілы, рамонт, медыцына, крадзеж і так далей. Всё, чым можна ўзаемадзейнічаць са светам. А вось гэта піп-бой. У першых 2 частках карыстацца ім трэба не так шмат. Тут знаходзіцца ўся дадатковая інфармацыя. Мапы, заметкі. Тут можна зачакаць, каб гульнявы час хутчэй прайшоў і так далей. Паўнавартасна ён раскрыецца ў 3-й частцы. А што гэта? Нейкія крысы? Прыйшоў час пазнаёміцца з баявой сістэмай. Я паспрабую хутка, не паглыбляючыся ў дэталі. Сама баёўка пакрокавая, але не фазавая. Это значыць, што як толькі вы робіце стрэл, то бачыце рэзультат. На любое дзеянне ў вас ёсць пэўная колькасць пунктаў дзеяння. Звычайна гэта лічба суадносіцца з вашым паказніком жвавасці. Кожнае дзеянне вытрачае некалькі пунктаў. Перазарадка, лекаванне, адкрыццё інвентара, хадзьба і так далей. У гэтым плане бескаштоўная толькі змена прадметаў з левай рукі ў правую. Спачатку трэба вырашыць, чым біць ці страляць. Прычым эфектыўнасць сильна залежыць ад паказніка, які адказвае за тую ці іншую зброю. Нават калі вы суперстралок з пісталетаў, але навык энергетычнай зброі на нулю, лепш нават не спрабаваць браць у рукі лазерны пісталет. Цяпер трэба зразумець, ці вы патрапілі ў цэль. На гэта ўплывае ваш скіл кіравання канкрэтнай зброяй. Пры гэтым, як і ў D&D, у Fallout ёсць механіка крытычных промахаў і пападання. І калі з пападаннямі ўсё плюс-мінус зразумела, шмат урона, то ў выпадку промахаў зусім іншая гісторыя.
Калі ты прамахваешся, то можаш выраніць зброю, выраніць магазин з патронамі, а калі б'ешся кулакамі, то, напрыклад, не патрапіць па ворагу настолькі, што па ітозе кулак магічна развярнецца і ударыць цябе па абліччу. І на ворагаў гэта таксама працуе. Ёсць нават асаблівасць персанажа, абраўшы якую кожная другая атака будзе крытычным промахам. Прычым не толькі для супернікаў, але і для цябе. Я так граць не спрабаваў, але выглядае вельмі феерычна. Ну вось мы нарэшце выбраліся з пячоры і ідзем да сховішча 15, куды нас адправілі. Бачыце, як час бяжыць? Адна з асаблівасцяў першых фалаутаў, пакуль вы ў нейкай лакацыі, унутрыгульнявы час ідзе адзін да аднаго з рэальным. Але як толькі выходзіш на глобальную мапу, час прыспяшаецца, і ад горада да горада ваш герой можа ісці пару дзён, а то і тыдняў. Канешне, віртуальных. Гэта ўсё ж такі пустэча, яна пустая. У першай частцы такія часавыя асаблівасці адчуваюцца асабліва цяжка, пасколькі галоўны квест абмежаваны па часе і доўга хадзіць туды-сюды не атрымаецца. Але перад сховішчам спынімся ў невялічкай вёсцы Шэйді Сэнс. Нам всё роўна па дарозе. Я правёў пару дзён, падзяючыся па пустэчы, перш чым наткнуўся на невялікае паселішча. Я спыніўся там па дапамогу і наткнуўся на мястэчка пад назвай Шэйді Сэнс. Я дапамог ім, а яны мне. Шэйді Сэнс – звычайная вёска. Знаходзіцца на краю свету, а галоўныя яе праблемы – нападкі рад скарпіёнаў і рэйдараў з банды ханаў. Дарэчы, і ханы, і жыхары сумнеўных пяскоў выхадцы са сховішча 15. Туды засялілі прадстаўнікоў розных культур, рэлігій і хацелі прасачыць, як тыя будуць узаемадзейнічаць паміж сабою. Там успыхнуў канфлікт, і людзі са сховішча выйшлі. Частка стала рэйдарамі, а частка села недалёка ад сховішча, дастала ГЭК і заснавала такую вёсачку. ГЭК ці генератар эдэмскіх канструкцыйных кампанентаў, вельмі цяжка перакладаецца, у арыгінале Garden of Eden Creation Kit. Гэта такі сакваяж, у якім знаходзяцца нейкія інструменты для тэрафармацыі пост'ядзернай пустэчы. Прасцей кажучы, з дапамогай ГЕК можна зрабіць з пустэчы месца, дзе рэальна выжыць. У Шэйді Сэнс надоўга спыняцца нам няма сэнсу, але варта азначыць дзве дэталі. Першае. Тут можна знайсці першага напарніка, Іена. Ён асеў у вёсцы пасля таго, як на яго караван напалі, але ціхае жыццё яму не даспадобы. Таму ён з асалодай прыяднаецца да пратаганіста ў яго прыгодах. Увогуле, напарнікаў у гульню дадалі ледзьве не падчас рэлізу, таму іх прапрацоўка храмае. Вы не можаце згрузіць ім зручна рэчы, абмеркаваць тактыку, да і характары ў іх не сильна прапісаны. А каб аддаць напарніку нейкую зброю, трэба выкарыстаць на яго кішэнную крадзеж і падкласці яму неабходны прадмет. Па словах Тіма Кейна, прадзюсара першага Fallout, крывая імплементацыя напарнікаў адно з яго найбуйнейшых шкадаванняў наконт першай часткі. Другая дэталь наконт Шэйді Сэнс: калі жыхар сховішча дапаможа мясцоваму галаве Арадэшу з рад скарпіёнамі і яго дачкой, то ў будучыні тут паўстане новая Каліфарнійская рэспубліка, ці НКР. Адна з самых буйных і важных фракцый на заходнім узбярэжжы Fallout.
Я працягнуў свой шлях да сховішча 15. Дакладней, да руінаў сховішча 15. Спустошанае стыхіяй, сталкерамі і самім часам, сховішча 15 не дапамагло майму народу. Пра сховішча 15 асабліва няма чаго сказаць, што ўжо не было сказана. Адтуль выбраліся 4 плямёны, а цяпер сховішча пустуе. А жывуць тут толькі крысы, кротакрысы да свінакрысы. Чыпа для ачышчальніка вады герой тут не знаходзіць, таму трэба рухацца далей. Я апынуўся ў Джанктауне. Тут я засвоіў самае галоўнае правіла. Рабіць добрую справу часам азначае быць вельмі дрэнным чалавекам. Джанктаун, першапачаткова, здаецца вельмі ціхім і мірным горадам. Ён паўстаў на месцы старой свалкі, са смецця зрабілі сцены, а ўнутры, напрыклад, нельга насіць зброю. Адкрыта. Кіруе горадам Кіліан Дарквотер, шэрыф, мэр і галоўны прадавец. Ён мужык ціхі, не вельмі эмацыйны, але па-свойму справядлівы. У супрацьстаянні яму знаходзіцца Гізма, уладальнік мясцовага казіно. Вельмі шэры тып, за якім галоўны герой можа прашпіёніць. Пасля таго, як адзін з людзей Гізма паспрабаваў пусціць чаргу з пуль у Кіліана. Цікавы факт. Гэты квест, па-першае, быў дэма-версіяй, у якой, апроч усяго, была кнопка «Улік». Пасля рэлізу каманда зразумела, што функцыя «Улік» у галоўнай гульне ім не патрэбная, і кнопку проста вырвалі. Літаральна вырвалі. На месцы яе зараз толькі абарваныя правады. Дык вось гэты квест цудоўны прыклад увагі да дэталяў у Fallout'е. Па-першае, можна стаць не толькі на бок добрага Кіліана, але і на бок злога Гізма, забіўшы першага. Дарквотер, мабыць, добры мэр і шэрыф, але бізнесмен з яго амаль што ніякі. Таму пад уладай Гізма Джанктаун зможа стаць вялікім гандлёвым горадам. Няхай і пабудаваны ён будзе на крыві. Па-другое, шпіёніць за Гізму можна, падкінуўшы яму жучок, альбо выбегўшы паказанні да прамовы. У залежнасці ад магчымасцяў вашага персанажа раю выбраць розны падыход. І па-трэцяе, калі вы, напрыклад, заб'еце Гізма без дастатковых улік і доказаў, Кіліан не будзе вельмі рады і бачыць героя не захоча, таму што такія дзеянні нашага протаганіста парушаюць яго хрупкі і справядлівы маральны компас. І такімі квестамі Fallout напоўнены. Калі што, ў Джанктаун увогуле не абавязкова заходзіць. У гульне, ў прынцыпе, калі вы захочаце, можна прайсці ў 2-3 лакацыі і такім чынам яе прайсці. Пры гэтым шукаць чып таксама не абавязкова. Светавы рэкорд па спідрану без глітчаў трошкі менш за 7 хвілін. Але давайте рухацца далей, да хабу. Хаб быў большым горадам, чым Джанктаун і Шэйді Сэнс разам узятыя. Але ў жыхароў хаба не было жыцця. І гэта ўсё роўна было бязлюднае месца. Хаб – самы вялікі горад у пустэчы. Ён знаходзіцца адносна далёка ад іншых гарадоў, таму, калі пасля вайны па пустэчы пачалі вандраваць караваны з таварамі, гэта мясцовасць стала такім перавалачным пунктам. Пазней караваны пачалі тут асядаць і арганізавалі горад. А паколькі ён стаў галоўным транспартным і гандлёвым вузлом,
Узялі адпаведную назву хаб. Дык вось у хабе можна працаваць на караваны, гільдыю вароў ці мясцовую мафію падземку, купіць усё неабходнае і нават больш, граць у казіно. Дарэчы, калі ў персанажа дастаткова высокая ўдача, можна зажаць 2 кнопкі на клавіатуры і пастаянна павышаць стаўкі. Паколькі вы выйгрываеце часцей, чым праграваеце, то геймплей у казіно выглядае прыкладна вось так. Можна даставіць трохі вады ў сваё сховішча, тым самым трошкі адцягнуць абмежаванне па часу на 100 дзён. І можна заняцца невялікім расследаваннем. У галавы кампаніі Fargo Traders, гэта, дарэчы, адсылка на Брайана Фарга, галавы Interplay, пачалі знікаць караваны. І ходзяць чуткі, што гэта былі міфічныя пазуры смерці. Хуткія, жывучыя і моцныя. Калі пратаганіст бярэцца за гэтае заданне, ён выходзіць на Гаральда. Вельмі даўно у Гаральда была свая кампанія караванаў. У нейкі момант яго караваны таксама пачалі знікаць. І калі стала зразумела, што прычына ненатуральна муціраваўшай істоты, Гаральд разам з доктарам Рычардам Грэем вырашылі ў экспедыцыю на ваенную базу Марыпоза. Там яны знайшлі вірус ВЗЭ. Вірус змушанай эвалюцыі. Яшчэ даваенны праект, прызваны вывесці суперсалдата. Але яшчэ перад пачаткам вайны эксперымент прыкрылі. Падчас штурму базы амаль што ўся экспедыцыя загінула, а Гаральд апынуўся ў вялікім чане ВЗЭ. Прачнуўся праз некалькі дзён дзесьці ў пустэчы і выглядаў так, як выглядае. Становішча Рычарда Грэя застаецца невядомым. Дарэчы, Гаральд не гуль, як можна падумаць. Гулі ў свеце Fallout людзі, якія былі аблучаныя радыяцыяй, але не памерлі. Іх цела прыймае вельмі непрываблівы стан, і яны пачынаюць пагана пахнуць і не вельмі прыемна выглядаць. З-за чаго грамадства іх, мякка кажучы, не прыймае. Гаральд жа іменна мутант, але чыста з-за візуальнага падабенства ўсё роўна лічаць яго гулем. Ад Гаральда мы дазнаемся месца, дзе могуць жыць пазуры. І мы іх знаходзім, але ўсё не так проста. У той жа пячоры мы знаходзім нейкага дзіўнага, вялікага зялёнага мутанта, які кажа нешта пра майстра, здабычу рэсурсаў і людзей. Пра гэта трошачкі пазней, а пакуль што караваны выратаваны, і мы вырушаем далей у Некропаль. Невялікая уліка прывяла мяне ў Некропаль, горад гулей. Сховішча 12, што знаходзілася ў горадзе Бейкерсфілд, пасля вайны не было дастаткова плотна зачынена, і частка радыяцыі ўсё ж такі прабілася скрозь дзверы. Усе жыхары сховішча ператварыліся на гулей і аселі непадалёк. На момант прыходу галоўнага героя ў горад зайшлі супермутанты, шукаючы людзей са сховішча. Не без страт, але гулі змаглі растлумачыць мутантам, што яны і ёсць тыя самыя людзі са сховішча, і што больш тут нікога няма. Частка гулей, галавой якой стаў Сет, дамовіліся з зялёнымі, што будуць выдаваць ім людзей, якія патрапяць у горад. Частка нязгодных з ім сышлі ў падполле. І каб вы разумелі, наколькі нелінейным можа быць Fallout, у сваім першым праходжанні я Сета нават не сустрэў. Але пра гэта трошкі пазней.
тут жа ад падпольных гуляў мы дазнаемся, што ў іх ёсць чып. Але каб яго забраць і пры гэтым не пагубіць усіх мертвякоў, трэба наладзіць іх вадакачку, шлях да якой вядзе праз Гэры. І калі мы не здолеем яго абысці, то патрапім на лейтенанта. Oh, this is excellent. You know, I actually doubted my officers when they said they'd captured a prime normal. It is so nice to see you. Ад лейтенанта мы можам трошкі больш даведацца пра майстра і адзінства. Выявілася, што майстар, кіруючы ўсімі гэтымі мутантамі, гэта Рычард Грэй, той, што з Гаральдам вандраваў, які, у адрозненне ад свайго таварыша, прабыў у чане з ВЗЭ не некалькі хвілін, а некалькі тыдняў. Пасля чаго яго цела сильна змянілася, а розум аб'яднаўся. Паглынаючы пацукоў, якія знаходзіліся на базе, ён мог адчуць іх свядомасць, а яго розум павялічваўся. Ён мог зразумець глыбокія філасофскія пытанні за секунды. Ён пачаў праводзіць эксперыменты і зразумеў, што калі, напрыклад, акунуць сабаку і пацука па ВЗЭ, яны не толькі станавіліся разумнейшыя, але і зліваліся у адно. Тады Рычард выдвінуў ідэю адзінства. Свет ідзе ў кааперацыі і, канешне, пад яго кіраўніцтвам, чалавецтва бы эвалюцыянавала і выжыла. Хутка на базу патрапіў першы чалавек. І тут Рычард сутыкнуўся з першай жа праблемай. Яго мутанты выходзілі сільнымі, але тупаватымі і ніяк не падыходзілі для грандыёзнага плана Грэя. Аказалася, што з-за доўгага уплыву радыяцыі і невялікай колькасці ВЗЭ ў паветры большасць людзей з пустэчы не была прыдатна для адзінства. Але адзін экземпляр выйшаў нядрэнны — лейтенант. Набраўшы моц, армія майстра пачала экспансію і шукала сховішча, спадзяючыся знайсці прайм нормал — людзей, не закранутых радыяцыяй ці ВЗЭ. Дык вось, пасля размовы з лейтенантам можна як прыяднацца да адзінства і прайсці гру, так і збегчы. Але гэта вельмі і вельмі складана. Таму павяртаемся на сейф, забіраем чып і ідзем назад у сховішча. З мутантамі разбяремся потым, калі будзе час і дастатковая раскачка. Павярнуўшыся ў сховішча, мы дазнаемся ад наглядальніка, што хоць мы і знайшлі чып, сховішча не можа спакойна жыць, пакуль майстары мутанты жывыя. Таму пасылае нас іх знішчыць. Эх. Дагэтуль жах ядзернай вайны ніколі не быў для мяне настолькі відавочны. Яшчэ да Вялікай вайны даследчы цэнтр Вестэк быў вельмі важным стратэгічным аб'ектам для ЗША. Пасля пачатку эпідэміі новай чумы улады даверылі кампаніі распрацаваць нейкі лек ці вакцыну. У працэсе быў створаны ВЗЭ — вірус змушанай эвалюцыі, пра які я распавядаў раней. Частка запасаў вірусу была пераданая на базу Марыпоза, а частка засталася тут, у цэнтры. Відавочна, падчас абмену ядзернымі бомбамі знішчыць гэты цэнтр было проста неабходна. Падчас падзей гульні ад цэнтра засталіся толькі ядзерны кратар ды руіны. Тэрыторыю так сильна разбамбілі, што памерці ад перадозы радыяцыі тут вельмі лёгка. Але калі выпіць дастаткова медыкаментаў, то жыць можна. Я вырашыў да гэтага братэрства, думаючы, што ў іх ёсць веды, якіх я шукаў,
Я паспрабаваў да іх далучыцца. Яшчэ да вайны, каб абараняць базу Марыпоза, куды былі перамешчаны запасы ВЗЭ, быў створаны спецыяльны атрад адных з самых здольных людзей у арміі США. Атрад гэты ўзначальвалі палкоўнік Роберт Спіндл і капітан Роджер Мэксон. Калі ўскрылася праўда, што эксперыменты праводзіліся на ваеннапалонных, падняўся мяцеж. Палкоўнік Спіндл застрэліўся, а Роджер Мэксон, да канца не верачы, што дзяржава магла на такое пайсці, у спробах даведацца праўду перабіл амаль што ўсіх навукоўцаў на базе. Пасля доўгіх спроб звязацца з уладамі, Мэксон аб'явіў аб аддзяленні ад збройных сілаў ЗША і стварыў сваю мілітарысцкую арганізацыю, якая потым будзе вядома як братэрства сталі. Аднак адказу не было. Салдаты сабралі свае сем'і на базе, каб забяспечыць ад магчымага пераследавання ўлад. Праз некалькі дзён упалі бомбы. Базу яны не закранулі, але, каб забяспечыць сваіх людзей, Мэксон з адрадам і іх сем'ямі вырушылі на поўдзень, у стары армейскі бункер Лост Хілс. Калі мы прыходзім у бункер, братэрства ўзначальвае унук Роджера, Джон Мэксон. Братэрства сталі за гэты час сфарміравалася ў мілітарысцкую арганізацыю, накіраваную на збярэжанне тэхналогій і ведаў пра стары свет. Хаця сам Джон кажа пра іх мэты так. Our main goal is to survive. The scribes copy old plans for weapons or design new ones, and the knights make guns from them. Most guns come from us. Кам'юніці. Братэрства вельмі зачыненае. Новых рэкрутаў з паверхні амаль што не набіраюць і аддаюць перавагу тым, хто ўжо з'яўляецца членам братэрства. Важна разумець, яны не супергероі, не вархамерскі касмадэсант. Братэрства не бегае па пустэчы і не ратуе ўсіх, каго толькі можна. Яны зачынены рыцарскі ордэн, вельмі кансерватыўны і трошкі шавіністычны. Мутантаў і гуляў не сильна любяць. Складаецца гэты ордэн глобальна з двух катэгорый людзей – ваяры і пісары. Ваяры, зразумела, ваююць, выходзяць у экспедыцыі, а калі прыносяць нешта дадому, гэта нешта клапатліва вывучаюць пісары і дакументуюць знаходку. Таксама арсенал братэрства адзін з лепшых у пустэчы. Гэта і даваенная зброя, так і новая, якую яны выгатаўлююць самі, з дапамогай ведаў і чарцяжоў, якія збіраюць. Ну і, канешне, сілавыя даспехі. Адзін з іх галоўных сімваляў і вельмі эфектыўная браня. Распрацаваныя яшчэ да падзення бомб, яны дапамагалі ўзброеным сілам ЗША ў вайне супраць Кітая. На пустэчы сілавыя даспехі раскоша, і дазволіць іх сабе могуць толькі самыя моцныя фракцыі. Галоўны герой таксама можа іх атрымаць, калі вырашыць прыяднацца да братэрства. Тут жа ад галоўнай пісаркі братэрства можна даведацца наступнае. Пасля аўтапсіі выявілася, што супермутанты стэрыльныя, а значыць не могуць мець нашчадкаў. Гэта нам спатрэбіцца пазней, а зараз вырушваем далей. Па дарозе я зрабіў аб'езд і заехаў у некропаль, каб пабачыцца са старымі сябрамі. На жаль, цяпер гэтае место было сапраўды горадам мёртвых. Усе гулі былі забітыя. Па вуліцах блукалі вялікія мутанты. Суворая рэальнасць. Калі герой не паспее ўратаваць гуляў, да іх дабяруцца супермутанты і ўсіх пераб'юць. Цяжкая памылка, скажаце вы. Канон, адкажу я.
Именно такі ісход прапісаны ў лоры сусвета. На жаль, прыйдзецца пакінуць мёртвых гнільцоў і рушыць далей. Могільнік цягнуўся вечна. Шкілеты будынкаў ляжалі пад гарачым сонцам. Нават вецер не гуляў у гэтым мёртвым горадзе. У цэнтры Лос-Анджелеса знаходзілася цікавае сховішча, дэманстрацыйнае. Там не праводзілася ніякіх эксперыментаў, і людзі жылі ў адносным спакоі. Калі жыхары з дэманстрацыйнага сховішча выйшлі ў пустэчу, віды памерлага горада іх так сильна ўразілі, што яны вырашылі назваць паселішча, якое стварылі, могільнікам. Цяпер тут пануюць некалькі банд слэш-арганізацый. У першую чаргу рэгулятары і клінкі. Насуперек назвам, клінкі даволі добрыя людзі, а рэгулятары іх проста падставілі, а самі ўлаштавалі ў горадзе фактычна паліцэйскую дзяржаву. Пратаганіст можа відавочна рабіць усё, што захоча з гэтым канфліктам. Апроч гэтых двух, у могільнікі жывуць кантрабандысты. Моцная фракцыя, якая вырабляе лепшую зброю ў пустэчы. Пасля братэрства сталі, канешне. Але каб дабрацца да іх базы і купіць хоць штосьці, трэба прабрацца праз гняздо пазураў смерці. А забіць іх, нават на высокіх узроўнях, вельмі і вельмі складана. Апошняя групіроўка могільніка, пра якую варта сказаць, паслядоўнікі апакаліпсісу. Гэтая групоўка займаецца пераважна адукацыяй і медыцынай. Жывуць яны на тэрыторыі старой бібліятэкі, а сваёй мэтай лічаць дапамогу ўсім, хто гэтага патрабуе. Мэты ў іх, канешне, добрыя, але праблема ў тым, што ім не хапае ані людзей, ані рэсурсаў, каб быць хаця б трохі эфектыўнымі. Таму аперуюць яны часцей за ўсё з цемры, а нейкіх буйных змен не прыносяць. Калі галоўны герой прыходзіць да паслядоўнікаў, галава арганізацыі выражае сваю занепакоенасць дзяцьмі сабору і пасылае пратаганіста сустрэцца са шпіёнам паслядоўнікаў, які разведвае сітуацыю. Глыбока пад зямлёй я знайшоў тое зло, якое стаяла за мутантамі і іх арміяй. У цёмным і страшным сховішчы, дзе са сцен капала чалавечая плоть, а крыкі паміраючых рэхам разносіліся па залах. Фактычна, фінальных лакацый у Fallout можа быць дзве, у залежнасці ад парадку вашых праходжання. Але калі пра базу Марыпозы я ўжо неаднаразова ўзгадваў, гэта тая, дзе лейтенант і братства там сфарміравалася. Да і распавядаць больш асабліва няма што. Трэба прайсці на базу, забіць усіх, хто вам будзе перашкаджаць, і запусціць пратакол самазнішчэння. Сабор, наадварот, вельмі цікавае месца. Гэта база дзяцей сабору, рэлігійна-культысцкай арганізацыі, якая пакланяецца майстру і верыць у ідэю адзінства. Падчас сваіх эксперыментаў Рычард Грэй выйшаў на лідара дзяцей, Морфеуса, і апошні стаў чымсьці накшталт апостала. Дарэчы, не думайце, што Морфеус гэта нейкая адсылка да Матрыцы, таму што Fallout 1 выйшаў раней за Матрыцу. Майстар перасяліўся ў дэманстрацыйнае сховішча, якое знаходзілася акурат пад саборам. Увогуле, дзеці неадназначна негатыўная фракцыя. Так ці інакш яны ўсё ж такі дапамагаюць людзям у пустэчы, раздаюць медыкаменты і правізію, але так, трошачкі хочуць ператварыць чалавецтва на супермутантаў. З кім не бывае. Прабіраючыся праз сабор, змагаючыся з мутантамі, нельга не заўважыць, наколькі ўвогуле гэтая лакацыя жуткая. На фоне грае эмбіент, у якім можна адчуць сланы, цёмныя і жахлівыя. На сценах сховішча кавалкі плоці, а квінтэсенцыяй для мяне стала апісанне розуму галоўнага героя, калі ён
подбирается до майстра. Волосы на затылку поднимаются дыбом. Вы адчуваеце нешта ў калідоры наперадзе. Затым гідкасць ахопляе вас, калі вы пазнаеце масу плоці наперадзе, чалавечыя часткі, ўбудаваныя ў сцяну. Найгоршае ў тым, што яна рухаецца, кліча вас. Нос пачынае крывавіць. Вы чуеце галасы ў сваёй галаве. Яны клічуць вас па імені. Цемра ахопляе вашы вочы на імгненне, але вы аднаўляецеся. Голас кліча вас. Вы паварочваеце галаву і бачыце вобраз забытага сябра, які відавочна мёртвы. Становіцца ўсё цяжэй ісці наперад. Нага, здаецца, прыліпла да падлогі. Ой. Сутыкаючыся з самім майстрам, мы бачым нешта. Рычард Грэй ўжо даўно не чалавек, а нешта аморфнае, са шчупальцамі. Розум яго падключаны да тэрміналу, а голас значна дэфармаваны. Тут у гульца глобальна два шляхі. Ці проста забіць майстра, падарваць забор і пайсці, не азіраючыся на выбух. А можна, калі вы ведаеце пра праблему мутантаў з рэпрадукцыяй і добра валодаеце размовамі, упэўніць майстра, што яго план проста не працуе. Ён прыслухаецца да вашых словаў і заб'е сябе разам з саборам. Яго маналог у канцы на мяне адна з самых сумных і цяжкіх сцэн у мастацкіх творах увогуле. I don't think that I can continue to have done the things I have done in the name of progress and healing. It was madness. I can see that now. Madness. Madness? There is no hope. Leave now. Leave while you still have hope. Калі ж протагоніст ўсё ж такі перамагае майстра, знішчае супермутантаў, мы павяртаемся да роднага 13-го сховішча. Мы перамаглі. Мы ўратавалі свет ад загрозы ўсяму чалавецтву. Да таго мы ўратавалі і свой дом. Можна збіраць узнагароды, кампліменты, словы павагі. You've done it. That's wonderful, amazing. I'm so proud of what you've accomplished, what you've endured. There's no way the people of the Vault can ever thank you enough for what you've done. You've saved all our lives. Who knows? Maybe even saved the human race. Yes. That makes the rest of this even harder. Everyone will want to talk to you. Every youngster will look up to you and want to emulate you. And then what? They'll want to leave. What happens to the Vault if we lose the best of a generation? What if we are the only safe place in the world? You just gave us back all these lives. I can't take the chance of losing them. I've made a lot of tough decisions since I took this position, but none of them harder than this one. You saved us, but you'll kill us. I'm sorry. You're a hero, and you have to leave. Канцоўка арыгінальнага Fallout пакідае гульца са змешанымі пачуццямі. Спрабуючы дапамагчы ўсім, ты сустракаешся з суворай рэчаіснасцю. Ніхто табе за гэта не падзячыць, нават самыя блізкія. Гэта драматычна, але па-жыццёваму, можа, не проста, а хутчэй неяк рэальна. Падводзячы нейкі ітог, Fallout 1 пра яе сталым узросце і крайне застарэлых механіках
дае серыі неабходны старт, каб яна вылілася ў нешта большае. Пры гэтым гульня не з'яўляецца тэхнадэмкай, а наадварот унікальным крышталём, які будзе ззяць яшчэ вельмі доўга. Ну, а мне час скончваць. Пабачымся ў наступным выпуску, дзе будзем разбіраць манументальную Fallout 2. Гэта быў Антон Лабецкі са шляхціца завальні. Да сустрэчы!